Вы мелі шэраг сустрэчаў на вышэйшым узроўні Вашынгтоне, сустракаліся з амерыканскімі топавымі палітыкамі. Што з пабачанага тут, у палітычных кабінетах, у першую чаргу вы хацелі б перанесці ў палітычнае жыццё Беларусі? Дзякуй вялікі. Калі на такім прыватным узроўні, то мне вельмі спадабалася, як можна лёгка прыйсці да палітыкаў і з імі паразмаўляць. Бо мае ўражанні ў Беларусі это заўжды за закрытымі дзвярмі, часы прыёма, ты павінен чакаць, калі там цябе хто прыме, а можа і не прыме. І такое адчуванне заўжды, што ты просіш, памагіце, калі ласка, знаете, вот так вот заходишь, ледь врубаешь двери, а тут все спокойно, все свободно, все имеют доступ до, скажем так, до тела своих политиков, и можно прийти со своими проблемами, и ты видишь, что на тебе звернуть увагу. А что, коли казать больше широким понятием, да, то я бы хотела, как так само, как у США, у Беларуси была прозрыстость и правоздачность. Вот тут кожны мае доступ до слухання, кожны мае доступ до перапісак палітыкаў, до іх резолюцый, до внутренней перапісцы, каб зразумела было, што палітыкі робяць, каб не адбываліся падзеі за спінамі простых людзей, каб все малі паняцце, што як вядуцца справы з нашымі суседзямі, якую знешнюю палітыку мы вядзем, аб чым размаўлялі на сустрэчах з лідарамі другіх дзяржаў. У Беларусі все гэта закрыта, няма доступу ні да ніякай інфармацыі, і лепш за ўсё у нас якая стратегія у рэжыма, каб людзі не ўмешваліся ў палітыку. Сядзіце там, дзе вы сядзіце, а мы тут самі за вас все паробім. Гэта быць не павінна, і политики должны справоздачиться белорусам, что там отбывается, как белорусы могли принимать удел у внутренней и внешней политицы Беларуси. Я прошу прощения, я не вельмі добра размовляю беларускай мове, я стараюсь, мне потрібна підтримка. Светлана, вы опередили меня, потому что я сидела тут и весь час заслуховывалась в вашей выдатной белорусской мове. Дякую велике. Без лишних комплексов я на вас удобная, так что мы это ценим. А вось на вашу думку, ці пасля падзеяў мінулага года, ці змянілася роля жанчын у беларускім грамадстве? Ці гатовыя беларусы адмовяцца ад патрыархальнага ладу нашай палітыцы? Ці гатовыя беларускія мужчыны, калі не саступаць, то прынамсі дзяліцца з жанчынамі месцам у грамадскім і палітычным жыцці краіны? Конечно, я думаю, что роля жанчын в Беларуси после падзей 2020 года она изменилась. И адносіны мужчин да жанчын змяніліся таксама. Бо калі наших мужей, наших братоў, бацькоў катавалі ў турмах, менавіта жанчыны пайшлі на, так сказать, на перадавую, стали перадамонам і выйшлі маршам у белых сукенках с белыми кветками, каб отстаивать свои правы. И я так думаю, что и 3 жанчыны, якія прымалі ўдзел у змаганні, добра, будзе так, гэта таксама было вельмі важна. Это был вельмі важный посыл для белорусов, что не только мужчины могут принимать удел у политицы. И после змен, я думаю, что не будет вставать питание увогуле в Беларуси, кто равнее, мужчины ці женщины.
мы будем разом плячом к плячу идти и выдавать новую Беларусь, новые относительно с соседними краинами. И роўнасць, за якую зараз змагаюцца ў некаторых краінах, гэта будзе як само сабой зразумелае у Беларусі. Дзякуй. Дякую, Святлана. Я як гісторик першої адукації скажу, що сапраўды гэта неякі феномен, які вайшоў уже в нашу гісторыю, то, што лідар пратэсту, лідар нацыі, лідар сучаснага пакалення жанчын. Я буду вось так хаотычна зараз узгадваць, што было ў нашай гісторыі. Першае, што мне прыходзіць в думку ў гэтых сценах, гэта Ефрасінія Полацка. Таму мы маем сапраўды вельмі глыбокія хрысціянскія традыцыі жаночага лідарства. Ведаце, самае частае пытанне, якое вось у гэтым пытаннях, якія клапоцяць і падавалі нам паперках, гэта пытанне санкцыяў. Гэта складанае пытанне, і таму прапаную яго таксама абмеркаваць, перайсці да такіх ужо больш палітычных пытанняў. Вось мы ўсе ведаем, што санкцыі гэта інструмент захаду, сціску захаду на рэжым Лукашэнкі. На жаль, наши заходнія партнёры не маюць вялікага набора, што яны могуць зрабіць, як яны могуць дапамагчы. Гэта санкцыі і падтрыманне грамадзянскай супольнасці. І на вялікі жаль, збольшага гэта грамадзянская супольнасць за апошнія некалькі тыдняў, дзён, месяцаў, яна проста ўжо знаходзіцца па-за межамі Беларусі. Часта мы чуем тое, што санкцыі яны штурхаюць Беларусь у абдымкі Расіі. З гэтым пагадзіліся усе, хто пыталіся пра санкцыі. А вось я на санкцыі хацела бы паглядзець трошку з іншага боку, тому што санкцыі, мы чуем, што яны таксама удараць па працоўных, па вось калі яны сектаральныя, калі яны не кропкавыя, не супраць, скажем, гаманцоў Лукашэнкі, калі яны сектаральныя санкцыі, гэта удараць па працоўным, то бок працоўныя застануцца без працы, ці не будуць затрымка з заробкамі, хутчэй за ўсё яны будуць з'язджаць у тую ж самую Расію, каб шукаць гэты паратунак. Мы памятаем вынікі гэтых выбараў. Платформа «Голас» кажа пра тое, што вы набіралі большасць. Мы памятаем пра тое, што гэтыя працоўныя выходзілі з пратэстамі, са страйкамі, і дазволю сабе ўжо як сацыёлагу сказаць, што працоўныя гэта цяпер у новай Беларусі, яна ўжо новая Беларусь, гэта ваш электарат. Ці не баіцеся вы, што вось увядзенне гэтых санкцыяў гэта ударыць у першую чаргу па вашаму электарату, і што падтрымку грамадства, як вы можаце на гэтым губляць? Вось гэту падтрымку. Ой, дзякую вялікі за пытанне, але некалькі заўваг. Я не думаю, што можна казаць слова «электарат», што датычыцца мяне. У мяне няма электарату. Электарат ёсць у верхавенстве права, у дэмакратыі. І гэта электарат уся Беларусь, амаль што уся Беларусь. Вы ж разумееце, што 9 жніўня галасавалі не за Ціхановскую як палітыка, галасавалі супраць рэжыму, супраць рэпрэсіяў. І калі кажуць электарат Ціхановская, гэта странно гучыць. Але ж наконт санкцый. Вы ведаеце, калі ў мяне пытаюць на сустрэчах, што вось ад санкцый будуць пакутаваць простыя беларусы, што гэта датычыцца таксама працоўных людзей і гэтак далей, паглядзіце, санкцыі, якія увёў Еўразвяз, яны яшчэ не пачалі працаваць насамрэч. Але беларусы ўжо пакутаюць. Беларусы пакутаюць не ад санкцый зараз, яны пакутаюць ад рэпрэсіяў, яны пакутаюць ад кепскага кіравання. Усе 28 год вялікіх санкцый не было. Дзе наша эканоміка зараз знаходзіцца? І калі у дэмакратычных краінаў няма вельмі мала насамрэч магчымасці, каб паўплываць на сітуацыю, каб адказаць на гвалтаванне праў чалавека ў Беларусі, то санкцыі гэта самае галоўнае, што яны могуць зрабіць. І вы ведаеце, мне здаецца, што рабочыя пасля санкцый
працоўныя, рабочыя можна, да? Лукашенко и его режим настолько боится повстания рабочих, что я не ведаю, як это будет, але мне здаецца, что рабочие зарплату урежут у апошні момент. Бо яны пасля того, як рабочие пошли на вулицы у жніўні-верасні, яны зрабілі ім зарплату 2 разы вышэйшую, чым было, как только яны заставаліся на месцах. Яны так зараз боятся своих людей, боятся, что рабочие зноў выйдуць, что менавіта рабочих гэта санкцыі. Але калі няма других способаў, как паўплываць на поводины режима, как бы санкции нужны, треба, да, как остановить гвалт, как остановить репрессии. И это не вырашэнне ўсіх проблем, на санкции не приведут до демократичных изменений, але это способ прытрымаць поводины его, как Господи, остановись уже, колькі можно. И тому и вы ведаеце, я ж кожны дзень размаўляю з беларусамі на зямлі, кожны дзень, і з працоўнымі, хто зараз рабочий рух организовал, да? И это люди просят больше санкций, больше серьезные, потому что мы хотим скоротить гэты паўмеры, это нашмат горшей, чым моцныя сур'ёзныя санкцыі. Бо гэта толькі працягвае Лукашенко магчымасць працаваць у ўладзе, да, і працягвае катаванне беларусаў. Дякую за гэты адказ. Я таксама бачу, што ваша дэлегацыя Алеся Ляхновіч, які у вас адказвае за эканамічныя рэформы, і мне вось такое журналістка ўжо просто хочацца дадаць. Сапраўды гэты санкцыі мы нават не можам цяпер спрагназаваць усе наступствы, як гэта будзе развівацца эканамічна. І хацелася б, можа, тут зварот да вашай каманды, каб людям, працоўным, беларусам тлумачылася пакрокава, што адбываецца так у эканоміцы, навошта нам гэта патрэбна, як з гэтага выйсці і гэтак далей. Мне здаецца, вось гэта менавіта сваіх падчас рэформаў упусціла каманда Парашэнкі, калі яны праводзілі рэформы ў краіне, але яны не тлумачылі пакрокава, і людзі не ведалі, што адбываецца. Вось, можа, такая моя парада. А другое, что хотелось, так як социологу складана спрагназаваць, але можа таксама маеце рацию, что санкции, конечно, приведут до того, что насельніцтва будзе бяднець, але, конечно, хотелось, чтобы улада бяднела, и не ведаю, ці будзем хапаць грошы і на працоўных, і на сілавыя структуры, і, магчыма, санкцыі гэта будзе чарговым крокам да пратэстаў і страйкаў працоўных. І гэта можа вернуць гэту палітычную актыўнасць. А мае да вас наступнае такое пытанне, вы вось узгадалі выбары 9 жніўня, 10 жніўня, цяпер вось мінуў год. І у вас такі палітычны досвед, я б нават сказала, больш, чым у Александра Лукашэнкі, у пэўнай ступені, верагодна, ужо больш, чым у Владзіміра Макея. Ужо зараз з гэтым багажом ведаў. Ці вы нешта змянілі бы 9 і 10 жніўня ў сваіх рашэннях? Ну, я не думаю, что у меня больше досвід, чем у этих людей, яких вы обозначили. Мне досвід только полгода, 7-8 месяцев. Насамрэч, калі мы кажем об 9-10 жніўні, то як можна было змяніць нейкія рашэнні? Я не решала за усіх белорусов. Я пошла, проголосовала, и мы собрались в штабе Валеры Бабарыка и чекали новин из электоральных участков. Из электоральных участков? Из выборчих участков. Да. И на что я могла повпливать? На сотні тисяч людей, які прийшли баранувати свої голоси, якое моє рішення могло повпливати на ситуацію в Білорусі. Це білоруси самі вирішали, білоруси дали мені приклад, як треба змагатися, розумієте? Ну, які вже зміни 9-10, коли
змены уже произошли. Нельзя было спинить неспиняемое. Это было решение каждого, кто вышел на улицу тогда. Але тады чаканне было, што лідары узначаліць гэты пратэст. Ці як вы лічыце, ці гэта не патрэбна было? Як вы зараз сказалі, што вывучылася ў людзей, але вось ці не з'яўляецца гэта, не з'явілася гэта параза ўсіх гэтых пратэстаў, што мы пачалі сціхаць, што не дачакаліся лідары? Слухайте, лидеры, некие лидеры сидели в тюрьмах. Лидером была я, лидером была Вероника Цепкала, лидером была Маша Колесникова. Было очень шмат лидеров. Лидеры, кто выводили людей на улицы. Некоторые лидеры были у телеграм-каналов. Так само лидеры. Мы не можем всю отказность зваливать на одного человека, так не бывает. У демократи так не бывает. Кожны демократия – это отказность. Кожны брал на себе отказность тогда. Вы что думаете, когда не было меня, люди не выходили, протягивали выходить. Тогда у той момент лидеры не потребны были. Люди выходили за свою годность, супротив гвалту. Помните, после 9 жнивня, после 3 дней пекла, да, в Беларуси люди уже не выходили, в меньшей степени выходили супротив несправедливых выборов, выходили супротив гвалту, что было в Беларуси. Тому я не ведаю, может быть, вы кажете про то, что я съехала 10 жнивня, да? Я вельми часто думаю об этом, что было бы, коли б не з'їхала. Ну, ось я б сидела разом с Сергеем Побач, и сидели б, столько людей посадили бы. Але мне здається, конечно, это так больно бачить, что там відбувається в Беларуси. Але то, что мы зараз устанавливаем, да, новые отношения с нашими соседями, які были згублены на 28 год, это так само великий шаг вперед. Тому я не ведаю, зробила я тоді помилку, не зробила, тут уже немало, это уже історія. Але, коли хто мене обвинувачує в этом, то скільки людей, стільки і Справді, я оценила ваш уровень дипломатичний і політичний, тому що ви показуєте приклад. Як я на початку казала, що ви вивели білоруського дипломата на інший уровень, так тепер бачимо, що своїм отказом показали белорусам, да, что мы готовы самоорганизоваться. И часом это чаканне лидеров, это не той рецепт на перемоги. И наше черговое досягнение 2020 года – это то, что громадянская супольность настолько формируется и сформовалась, что люди готовы нести отказность один за одного. Але мы несем отказность за суверенитет нашей краины, и зараз розпочинаються этой осенью розпочнуться військові учения, Захід 2021, и уже військова техніка російська, вона уводиться в Білорусі, як летось, правдоподобно, вона буде вельми повольно виводиться з Білорусі. І тому ось таке наступне питання, як боронити наш суверенітет, тим більше ви знаходитеся поза межами Білорусі, що можна робити? Які заходи ці обмірковували ви з американськими політиками це питання оборони суверенітету Білорусі? Конечно, мы завжди кажем, что наша незалежность, наш суверенитет не на продаж. И что белорусы будут завжди боронить нашу незалежность. И коли спотребиться, я не ведаю, что зараз робится за кулисами у політиці Беларуси нелегітимним президентом, что он продає, кому он продає. Але я кожну країну прошу бути гарантом нашей незалежности, что коли некая країна будет злоуживать слабостью режима и посягне на нашу незалежность,
то кожная краіна ў той момант стала і абараніла нас. Беларусы самі на зямлі павінны рабіць сваю хатнюю справу, бараніць на зямлі, але кожная краіна павінна ў той момант стаць сцяной за незалежнасць Беларусі. І зараз пасылаць не потым рэактыўна дзейнічаць. Я упэўнена, што гэтага не здарыцца, бо усім зразумела, што мы будзем бараніць сваю незалежнасць да апошняга, але кожная краіна зараз ўжо павінна паслаць гэты месседж тым, хто, як я ўжо сказала, можа гэтым злоўжываць, што усе тыя сделки, якія зараз паміж нелегітимным прэзідэнтам Беларусі і іншымі прэзідэнтамі падпісваюцца, яны не будуць прызнаныя. Ніхто не можа зараз нічога рабіць Лукашенка, бо ён згубіў легітымнасць, згубіў падтрымку беларускага народа. І як гэта будзе рабіцца? Гэта ўжо справа кожнай краіны. Але мы папярэджваем, ніколі ніхто не мае права распараджацца незалежнасцю нашай краіны. Беларусы будуць стаяць да апошняга за суверэнітэт. Таксама вельмі важнае пытанне гучала ад нашых удзельнікаў, акрамя санкцыяў, гэта пытанне мовы. Вы першы беларускі палітык, які размаўляе з замежнымі палітыкамі, з замежнымі журналістамі па-ангельску. Пытанне такое: ваш урад, нават калі гэта будзе урад часу трансфармацыі, якая будзе мова гучаць у вашым урадзе? Гэта першае пытанне. А другое пытанне тое, што беларусы у вас пабачылі і палітыка, і жанчыну, маці, жонку, якая змагаецца за сваю сям'ю. Гэта было настолькі блізка кожнаму беларусу, тому кожнай сям'і яны вас падтрымалі. Ваш муж ужо, Сергей Ціхановскі, я думаю, тут варта пра яго згадваць, як і пра кожнага палітвязня, які цяпер знаходзіцца за кратамі. Ён год за кратамі. Што вы хацелі ад яго пачуць? Што бы вы яму сказалі? Дзякуй вялікі. Вы ведаеце, беларуская мова – гэта маркер суверэнітэту. І мы як дзяржава павінны абараняць мову. Але нельга прымушаць беларусаў размаўляць на той мове, якая ім не на якой я не прывыкла, цяжка размаўляць, да. Бо я сама, вы бачыце, я размаўляю на беларускай мове толькі таму, што я праводзіла усе гады, да, усе летасі у бабулі з дзядулі вёсцы. Калі не гэтыя 3 месяцы ў гады, і вывучаўшы беларускую мову толькі ў школе, там 2 часы ў нядзелю, немагчыма размаўляць на беларускай мове. Мы павінны аднаўляць мову ў нашым народзе, але вельмі паступова. Са школы пачынаючы, бацькі павінны размаўляць, але прымушаць нельга, бо гэта наоборот адверне людзей. Столькі гадоў рэжым знішчае беларускую мову, і тое, што мы зараз у рускамоўным асяроддзі, гэта не наша віна. Ведаеце, мы павінны ў сваіх дзецях выхоўваць любоў да беларускай мовы. Я вельмі ўдзячна сваёй камандзе. Кожны у маёй камандзе свабодна размаўляе па-беларуску, па-ангельску, на разных мовах, але па-беларуску таксама. Мне вельмі часта цяпер, ведаеце, слухаючы іх, лягчэй некае слово ўспомніць па-беларуску, чым па-расейску. І гэта таксама не прыйшло аднамаментна. Гэта павінен быць час.
Але, конечно, калі у Раде будуць размаўляць толькі на беларускам, это будзе вельмі вітацца, гэта будзе прыклад для беларусаў, што вось, нарэшце у нас беларускамоўная рада. Што датычыцца Сергея, вы ведаеце, гэта вельмі цяжкая тэма для кожнага, чый чалавек ці сябра знаходзіцца ў турме. Мы можам общацца, камунікаваць, да, толькі праз адвакатаў. І я ведаю, мы общаемся, по-беларуску общаемся, мы размаўляем толькі аб дзецях, аб здароўі, што яму патрэбна, што яму не хапае, то есть аб такіх простых рэчах, бо мы ведаем, што ўсё праслухоўваецца. І калі яшчэ у верасні мы маглі перадаваць нейкія словы кахання, ведаеце, такія вельмі сэнсоўныя, чувствительныя, сэнсоўныя, адчувальныя рэчы, то да, кранальныя, то зараз гэта проста сухія такія словы, да, канцелярскія, бо мы ведаем, што не хочам, каб нехта яшчэ слухаў гэта. І я ведаю, што ён мяне падтрымлівае, я ведаю, што ён у мяне верыць, і для мяне гэта дастаткова. Ён разумее, што я з падтрымкай беларусаў на зямлі, з падтрымкай беларусаў замежжа, мы доб'емся нашай мэты. Бо не можа быць, не можа. У нас амаль у кожнага чалавека ў Беларусі той, хто ці сябра, ці родственник, сваяк, да, хто ў цярпе, ці сябра. Это не важно, важно, што ніхто просто так не остановится, бо ўжо нельга, ўжо нема выбару, і я ведаю, што он вельмі добры, сильны, моцны чалавек, і што я могу вам сказаць тут пры вас, што я яго кахаю, так я гэта кажу, і ў пісьмах мои дзеці пішуць яму, трымацца, пакуль мы не пераможам, а мы пераможам.